120 гадоў таму на Магілёўшчыне расстралялі дзясятак сялян за тое, што яны хацелі працаваць на зямлі і сварыліся з памешчыкам. Гэта было адно з найбуйнейшых выступленняў беларускіх сялян падчас рэвалюцыі 1905-1907 гадоў. Царскія вайскоўцы забілі сялян амаль адразу пасля таго, як яны пачалі спрачацца за зямлю, а затым яшчэ некалькіх адправілі на катаргу за бунт. Чаму выступленне сялян так жорстка падавілі? Мяне зовут Наста, гэта палатно, расказваю вам пра крывавую старонку беларускай гісторыі. Вы маглі ніколі не чуць пра кішчыцы і тое, дзе яны знаходзяцца. Але ў паселішча даволі доўгая гісторыя. Упершыню кішчыцы ўзгадваюцца ў 1643 годзе. Мы маглі б ніколі не пачуць пра маленькае сяло на Магілёўшчыне, калі б не падзеі 1905 года. Кішчыцы знаходзіліся побач з маёнткам Сасноўка, якім валодаў расійскі афіцэр Александр Гебель. Доўгі час сяляне пасвілі жывёлу на лузе, які Гебель лічыў сваім. Таму у якасці кампенсацыі сялянам пад выпас далі іншы участак, які ім не спадабаўся, таму яны звярнуліся ў суд. Доўгія гады цягнуліся судовыя працэсы, а самі сяляне патрабавалі аддаць зямлю, якую лічылі сваёй. Аднак Гебель, а затым судовыя органы адмаўлялі ім у гэтым праве. Цікавы факт. Хутчэй за ўсё, маёнтак Гебель атрымаў як пасаг жонкі. Жонка была дачкой мясцовага чыноўніка, кіраўніка сялянскага пазямельнага банка Павела Эйлера. Пазней сяляне будуць абвінавачваць у тым ліку Эйлера, бо ён адмаўляў неаднаразова ім у праве ўласнасці. У 1904 годзе кішчыцкія сяляне напісалі ліст на імя імператара Мікалая II з просьбай вярнуць зямлю. Аднак адказ ад яго не атрымалі. Ужо вясной 1905 года сяляне вырашылі, што могуць самавольна пасвіць жывёлу на спрэчным лузе. Служачыя памешчыка Гебеля спрабавалі перашкодзіць, але сяляне іх прагналі. Канфлікт стаў набіраць абароты. Улетку ў маёнтак Гебеля накіравалі роту салдат з 314-го каднікоўскага палка. Салдатамі камандаваў штабс-капітан Павел Прыляжаеў. Рота некалькі дзён стаяла на лузе ў чаканні мясцовых чыноўнікаў, якія павінны былі правесці замеры і дакладна вызначыць межы зямлі, каб скончыць доўгую спрэчку. Лёс Прыляжаева. Павел Прыляжаеў камандаваў рота, якую накіравалі ў Кішчыцы. Прыляжаеў нарадзіўся ў Валагодскай губерні ў сям'і губернскага сакратара. Атрымаў ваенную адукацыю ў Кіеве. Праз некалькі тыдняў пасля кішчыцкага расстрэлу Прыляжаева павысілі са штабс-капітана да капітана. У 1908 годзе яго звольнілі з царскай арміі з-за хваробы у чыне палкоўніка. На момант расстрэлу ў Кішчыцах Прыляжаеву было 40 гадоў. Вядома, што ў яго было 3 дзяцей. Сляды Прыляжаева губляюцца пасля выхаду на пенсію. Звестак, што ён удзельнічаў у Першай сусветнай вайне, няма. 17 чэрвеня 1905 года на лузе сустрэліся паліцэйскія, чыноўнікі, служачыя Гебеля, яго самого не было, царскія салдаты і сотні сялян. Чалавек, які мераў зямлю, пачаў здымаць мерку не ў тым кірунку, як захацелі людзі, таму ўспыхнула абурэнне. Паліцэйскія спрабавалі разагнаць сялян, але тыя ўзяліся за камяні і палкі. Сутычка паміж чыноўнікамі і паліцэйскімі з аднаго боку і сялянамі з іншага перарасла ў бойку. Тады ўмешаліся салдаты. І Прыляжаеў загадаў стреляць. Сначала солдатам приказано было осадить народ, не прибегая к стрельбе, но толпа, числом не менее 800 человек, вступила с солдатами в борьбу, вследствие чего после 3-кратного предупреждения толпы ротным командирам даны были залпы. Тогда только буйствующая толпа разбежалась, оставив на месте убитых и раненых. Землемер окончил свое дело, а прибывшие судебные чины приступили к следствию по поводу сопротивления законным властям. Рапортовала про здарэнне газета «Магілёўскія губернскія ведомости». На лузе загинули 8 человек, праз некаторы час ад раненняў памерлі яшчэ некалькі. Десяткі чалавек атрымалі раненні рознай цяжкасці. У хуткім часе пасля кішчыцкага расстрэлу асудзілі некалькі сялян на розныя тэрміны за бунт. Некаторых адправілі на катаргу. У прэсе віну склалі на буйную вёску, якая не пажадала падпарадкавацца законнай уладзе. Для памешчыка Гебеля гэта быў адзін з эпізодаў яго біяграфіі. Усё жыццё ён праслужыў царскім афіцэрам, а пасля рэвалюцыі яго сляды згубіліся. Камандзір Прыляжаеў, які загадаў страляць па сялянах, атрымаў павышэнне праз некалькі тыдняў пасля кішчыцкага расстрэлу. Ён ваяваў у руска-японскай вайне і выйшаў у адстаўку ў чыне
палкоўніка. Праз 50 гадоў пасля трагедыі ў Кішчыцах на месцы расстрэлу савецкія ўлады паставілі помнік. У сучаснай Беларусі Кішчыцы знаходзіцца ў Дрыбінскім раёне ў Магілёўскай вобласці. Кішчыцкі расстрэл – гэта напамін пра тое, як звычайныя беларускія сяляне гадамі шукалі справядлівасці праз суды, лісты і просьбы, а ў адказ атрымалі кулі. Яны хацелі мець права працаваць на зямлі, якую лічылі сваёй. І менавіта таму Кішчыцы варта памятаць. Вялікая гісторыя пачынаецца не толькі ў палацах і сталіцах, але і ў маленькіх вёсках, дзе людзі аднойчы вырашаюць не маўчаць перад несправядлівасцю. Таму, калі вам спадабалася гэта відэа, стаўце падабайкі, падпісвайцесь на канал і пішыце ў каментарыях, ці чулі вы раней пра кішчыцкі расстрэл, бо памяць жыве толькі тады, калі пра яе гавораць. Гэта палатно далей яшчэ цікавей.